Ідэальнае супрацьстаянне. Гулец ад задняй лініі супраць гульца пад сеткай. Спадар Борг, што вы адчуваеце, ведаючы, што войдзеце ў гісторыю, калі выйграеце 5-й Уимблдон? Ніякіх асаблівых эмоцый. Адзінае, што стаіць паміж Боргам і рэкордам, это вы. Немагчыма нават уявіць больш розных людзей, чым вы і Борг. Мяч трапіў у лінію! Што вы можаце адказаць на словы Макенроя, што машына Борг у хуткім часе зламаецца? Я такі ж чалавек, як і вы, я не машына. Макенрой больш таленавіты. Але гуляць супраць Борга — гэта ўсё роўна, што патрапіць пад кувалду. Кожны хоча перамагчы Бьорна. Кожны нешта ад яго патрабуе. Ён найсамотнейшы хлопец у свеце. Борг у кожнай гульні будзе знаходзіцца пад ціскам. Усе чакаюць ад яго толькі перамог. Борга часта описываете как абсолютно ідэальнага тенісіста. Вы думаеце, ён можа прайграць? Я ўсяго сябе аддаю корту, вам гэтага не зразумець, бо вы не спартоўцы.